Ой, Косю, мой Косю, чому ж ти не весел? Чому ж ти, мой Косю, головушку звесил? Ти мне тяжел, титулей попруги, ой, ты мне не тяжок, не туги попруги. Ты меня не поставишь, сыру землю бити, о, самолот, пойдешь горелочку пить, о, самолот, пойдешь горелочку пить. Ты меня не поставишь у снезе повозки, о, самолот, пойдешь к шинкарцы у подушки. Пойдешь к шинкарцы у подушки. Прывітанне сябры, прывітанне госці. Мы вельмі ўдзячны вам, што вы прыйшлі на нашу імпрэзу, але ж гэта не мы, тыя акторы, якія будзем граць дзеля вас, але ж мы вітаем вас у Оттаве, у Канадзе, і нашыя госці прыехалі да нас праз інтэрнэт з Варшавы. І Саша раскажа, якая імпрэза сёння вас чакае. Прывітанне, сябры. Вітаем беларусаў усяго свету. Гэта не толькі беларусы Канады да нас сёння далучаюцца, да нас далучаюцца беларусы Злучаных Штатаў, беларусы Літвы, беларусы Галандіі, беларусы з Беларусі. І сёння ў нас унікальная магчымасць, па-першае, адзначыць 95-тыя угодкі усімі нам любімага Уладзіміра Караткевіча і адзначыць гэтыя угодкі унікальным дзеяннем, спектаклем, якія нашы беларускія акцёры, мастакі, зоркі прыдумалі і будуць нам сёння паказваць. Гэта Алена Баярова і Васіль Дранько-Майсюк. І калі ласка, удзельнічайце ў нашым чаце, там унізе ютубаўскага чата, задавайце вашы пытанні, бо ў нас сёння не толькі гэта будзе імпрэза, такі спектакль, які вы ўбачыце, але ж гэта будзе яшчэ і гаворка, або дыялог, або віктарына. Я нават не ведаю, што там будзе, але ж нам патрэбны вашы пытанні і ўражанні, і мы іх агучым. Далучайцеся, калі ласка. І апошняе, што мы хочам зараз сказаць з Мішай, вось бачыце такі маленькі такі квадратик, падтрымка сённяшняга дзеяння. Націскайце, калі ласка, падтрымлівайце. Вось, ну і дзякуй вялікі, што далучыліся да нас. Перадаем мікрафон зараз Алене і Васілю, калі ласка. Усім, каму дзень добры, каму добры вечар, а можа камусьці добрай самай ранняй раніцы і добрай ночы. Усіх беларусаў мы вітаем. Мы вельмі любім для беларусаў усіх краін, усіх рэспублік, усіх кантынентаў нешта цікавае расказваць. І сёння сапраўды мы падрыхтавалі спектакль пра Уладзіміра Караткевіча.
мы яго вельмі любім. Вось, я шмат лекцый нават пра яго чытаў. Вось, Алена агучвала аўдыокнігі, спектакль, і ў спектаклях іграла паводле твораў Владимира Караткевича. Каласы по цярпом твоим. Так, «Каласы по цярпом твоим» быў такі спектакль у Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, пастаўлены яшчэ ў 2008 годзе. І тады, ну ці не ўвесь Менск хадзіў на гэты спектакль. І вось ізноў мы і Караткевич, і сёння у нас будуць жарсці Караткевича. Ну і цяпер давайте уявім, што мы, ну, не артысты Васіль і Алена, вось, а гэта не некае там Падваршаўе, хай гэта будзе умоўны архіў, а мы яго архівісты, і гэта ўжо не Алена, а скажам, ну, пан Цыбусь. І Сымонка. Так, Цыбусь і Сымонка, якія вельмі любяць беларускіх пісьменнікаў. І на кожнага беларускага пісьменніка ёсць свая папачка. Яны збіральнікі скарбаў, збіральнікі дакументаў, матэрыялаў. І калі сярод слухачоў і гледачоў ёсць пісьменнікі, магчыма, і на іх таксама ёсць свая культуралагічная папачка. Але сёння ў нас наш герой Уладзімір Караткевич. Владимир Караткевич любіў вясёлыя кампаніі, жарсці, розыгрышы. Так, з дзяцінства, як пішуць тут, з дзяцінства быў файным акторам. Іграў на музычных інструментах, цудоўна спяваў, маляваў. Кажуць, ён быў вельмі жарсным, мог лёгка закахацца і закахаць у сябе. Так, калі кідаў дзяўчыну альбо яго кідалі, то ператвараў гэта ў цікавы рамантычны верш, паэму і не меней рамантычную прозу. А аднаго разу за нешчаслівага кахання ён ледзь не страціў жыццё самагубствам. Праўда? Так, але своечасова адумаўся і напісаў пра свае рамантычныя злыбеды цудоўны раман «Леаніды не вернуцца да зямлі». Цаніў больш за ўсё на свеце свабоду і ўласную незалежнасць. Марыў, каб беларусы не згіналіся пад мацнейшага. А яшчэ ён быў аматарам цёмнага марцовага піва, які ўмеў гатаваць па адмысловым старадаўнім вялікакнязка-літоўскім рэцэпце. А калі варыў гэтае піва, То ў яго само сабой складаліся такія вершы. туман плыве з нізіны сівы, на днівы голай пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, як ён прысеў каля агню, тры губы шэры, касавокі, і піва варыць з ячменю. Яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок і трэскай варыва мяшае, каштуе, сплёўвае на бок. І піва заяц варыць густа, а на закуску бурачок, трава, заячая капуста, галіна сінавых пучок. Зайчихай вып'юць памаленькай і дзеткам трошкі паднясуць, пужлівым глазком таненькім. Цвіцела морква завядуць. Пабачыш, не гані з абсадай, дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна ж быць у зайца радасць перад халоднаю зімой. Павінна ж быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой. Абавязкова павінна быць. Сакавіцкі нумар «Полымя» за 1956 год. Вось менавіта тут, у гэтым сакавіцкім нумары «Полымя» і быў упершыню апублікаваны верш «Заяц варыць піва». І менавіта гэты верш і зрабіў Караткевіча зоркай беларускай паэзіі. У беларускай літаратуры з'явіўся паэт, празаік, драматург, які пачаў пісаць не пра радасці сацыялістычнага ладу, а пра нешта іншае. Героямі яго твору станавіліся не працавітыя даяркі ці мужныя памежнікі, а, скажам, такі вось жорсткі князь, нават не князь, а жорсткі машэка. О! Не герой сацыялістычнай працы, а вось нейкі, глядзіце, ваўкалакі. Альбо ввогуле невядомы тады для беларускага савецкага чытача такі вось князь Вячка. І той самы заяц, замест таго, каб быць калгасным ударнікам, проста варыць піва. Так, проста варыць піва. Караткевічу тады і яго сябрам здавалася, што час хрушчоўскай адлігі, а гэта 56 год, так, адліга, што час хрушчоўскай адлігі ён будзе, вечны. Караткевічу здавалася, што пісаць можна пра ўсё, што заўгодна, без аніякай аглядкі на сацыялістычны рэалізм. І, дарэчы, многія так думалі. І сам Мікіта Сергеевич Хрушчоў справядліва абураўся. Справядліва абураўся. І вось перад вамі справядлівае абурэнне Мікіты Сергеевича. І
Кожны хоча быць вясёлы, болей хочаце, але покажу вам рок-н-роллы шаровиком по столе. Покажу вам рок-н-роллы шаровиком по столе. Покажу вам, Покажу вам, покажу вам покажу вам. шаровиком по столе. Справедливое бурэнне Мікіты Сергеевича. Пачаліся замаразкі, а разам з тым паляванне на нязгодных і празмерна дзёрзкіх. Так, у часы Караткевіча, у часы яго дзяцінства, у 30-е, 40-е, 50-е вельмі любілі паляванне. Асабліва падабалася, калі гэта было паляванне на чалавека. На дварэ верасень 1964 года. А, дарэчы, у 8-м, У 9 прабачце, у у 9 9-м. нумары маладосці пачынае публікавацца новая дэтэктыўная аповесць Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Так. Ой, першы беларускі дэтэктыў. Прывітанне ўсім. Ну, я хай буду Мікалай Пятрович. Ведаеце, я раней не чытаў я беларускую літаратуру. Я любіў дэтэктывы. Мне падабаўся Жорж Семенон, Агата Крысці, там, іншыя аўтары. Чэйза нават часам чытаў. І тут я ўбачыў, што з'явіўся ў часопісе «Маладосць» нумары 9 першы дэтэктыў і па-беларуску «Дзікае паляванне караля Стаха». 9 нумар я уже не знайшоў. В бібліятэках ён быў разабраны. А так хацелася пачытаць. Вось вярнуўся ў архіў. Пачытаеце хаця б крыху, га? Не, ну толькі кавалачак. Ну, кавалачак, так цікава. Нейкае неспакойнае пачуццё казала мне, што яно ўжо блізка. Я лёг на зямлю, прыціснуў да яе вуха і адчуў раўнамернае страсенне зямлі. Пачуўся пошчык капытоў. Збоку пушчы па пустках рухалася цёмная маса. Яна імчалася бязгучна, быццам плыла ў паветры. У хвалях туману ясна вымалёўваліся сілуэты коннікаў. Я налічыў іх 20. 21 скакаў наперадзе. Мароз прайшоў па маёй спіне. Коннікі прама як лялькі сядзелі ў сядле, і ніводзін гук не далятаў адтуль. Менавіта ў гэтым маўчанні і было самае жахлівае. Дзікі верас спяваў пад іхнымі нагамі. Бязгучна па верасе скакала дзікае паляванне караля Стаха. Я не адразу зразумеў, што яны, блукаючы балотам, натрапілі на мой след і зараз ідуць па маю душу. Я хутка сунуў руку ў кішень, і халодны пот выступіў на маім ілбе. А што, рэвальвера не было? Рэвальвера не было. Это конец, подумал я. Але здавацца не хацеў. Карыстаючыся тым, што я схаваны ад іх хмызамі, а сцежкай ідзе пад гару, я даў такі клас бегу, які не даваў ніколі да гэтага. А тупат усё набліжаўся. Мне здавалася, што я упаду. Я і сапраўды 2 разы падаў, але выправіўся. І бег. А тупат гучаў усё бліжэй. Яны, людзі дзікага палявання, ляцелі. Коні іхны распрасцёрліся ў паветры. Верас звінеў пад капытамі. Коннікі сядзелі нерухома. Напружыўшы апошнія сілы, я адным скачком перабраўся да агарожы. Яны былі ў якіх-небудзь 9 сажанях. Я паспеў праскочыць у ледзь прыкметную дзірку і захавацца ў бэзе. Я не мог іх разгледзець, але я добра чуў, як галаўны прастагнаў. Да прорве! Днём і ўначы і ранкам пошчак падкоў пад зямлёй. Это конныя скачуць архангелы па дарогах планеты маёй. Бездумныя пачы хіжыя, поўсць на німбах расце. Замест сумлення дубінка і замест серця кастет. Замест сумлення дубінка і замест серця кастет. Дзікае паляванне караля Стаха, першы беларускі гістарычны дэтэктыў.
Я адразу выпісаў маладосць, адразу. Я чакаў з нецярпеннем 10-й нумар, каб прачытаць, што далей, але нумар скралі з паштовай скрыні. Я пабег в бібліятэку, там таксама нумара не было, у кнігарнях не было, нідзе няма, усе кралі, усе чыталі, усе захапляліся, а я не ведаў, чым скончыцца дзікае паляванне. Чым скончыцца, раскажыце, у вас же все ёсць, раскажыце. Дядькуль, вы ж самі казалі, што кралі з паштовых скрынь, з бібліятэк і нават з архіваў. Так вы толькі што чыталі, Да вы пачытайце лепш рэцэнзію на дзікае паляванне караля Стаха ад нашага лепшага крытыка Якова Герцовіча. Судьбы человеческие, судьбы народные, надрукаванные у свежем нумары Советской Беларуси. Так я не хочу, я... Жаль, что автор забывает обязательное для искусства правило. Оригинальность не должна превращаться в оригинальничание. Фантазия в неуправляемое, потерявшее руль суденышко, послушное всем ветрам. Автор по неопытности почти повторил сюжетную схему широко известного рассказа Конан Дойля «Собака Баскервилей». Такое эпигонство можно считать обычной литературщиной. И ввогуле не было таких шляхтицаў у реальности. Не было таких героев. Это все вартая жалю выдумка. Письменнику, що треба добре попрацювати над своїм твором. Да і чаго чакаць ад гэтага чалавека, які і ў жыцці сябе паводзіць несамавіта. Ну. Алкаголь? Алкоголик. Тут еще про него писали, что он хобаль, залетник, пияка, задира. Біток, бабздыр несамавіты. Ушчэнта дараваны ад рэальнасці чалавек. І пра гэта яму неаднаразова казалі. Неаднаразова казалі розныя добразычліўцы, а ён... А ён пляваць на ўсё гэта хацеў. І правильно рабіў. Караткевіч про гэта казаў, і у нас ёсць про гэта адпаведны дзённікавы запіс. Вот слухайце. Караткевіч казаў: «Мне пляваць, хто там з кім, імёны для мяне не маюць значэння, і я не ведаю, хто ёсць хто ў міністэрствах культуры, ў камітэтах, у радах, і я лепей буду выпраўляцца ў падарожжы да сваіх сяброў». Ой, якіх шмат сяброў, глядзіце. Да паляўнічых з Хорска. Ага, да ксяндзоў з Вішнева і Пінска. Оба! Рыбакоў з Прыпяці і Дняпра. Ага, ну тады вось табе, да Змеялову з-пад Полацка. Стваральнікаў зорных карт з міра. Ну тады ён мог яшчэ адпраўляцца і да арганістаў з Рассонаў, а? Цесляроў з Давыдгарадка. Да ткачоў з-пад Слуцку. Лялечнікаў з Віцебску. Лялечнік, ха-ха-ха, што твае лялечнікі? Караткевіч мог выходзіць ісці да мылавараў з-пад Клецку. Оба! А вось камяняры з Бярозы. На. Добра, Караткевіч мог просто месяцамі прападаць у гантаўнікоў з-пад Мікашевіча. Ведаеш чаму? А таму што гантаўнікі ў сваіх гантоўнях ля ганtaрэзак гонту наразаюць. Бам-бам-бам-бам-бам. Оба! А вось броварнікі з Крэва. Ну, броварнікі з Крэва это добра. А ганчары з Івянца? Так, садоўнікі з Солігорску. Ну, тады Караткевіч вже прападаў і ў Кавалёў з Юравіч. У муляру з Гальшан. Да вось табе бачкары з-пад Стопцаў. Што скажаш? Мініатурыстаў з Ушачаў. Ай, мініатурысты. А вот тебе драннікі з Цераблічаў. Оба! А вось рагожнікі са Знамічаў. А вот супраць медавараў з Нясвіжаў тебе нічога не будзе. Медавары з Нясвіжа, лепшыя сябры Караткевіча. Стваральнікі новай філасофскай сістэмы з вёскі Старая Мыш. Ха! Выйграў! Бачыце, як шмат было у Владзіміра Семёновича сяброў, і мы толькі назвалі 2% гэтых сяброў. Спектакля не хопіць, каб расказаць пра ўсіх сяброў Владзіміра Караткевіча. Да і ввогуле толькі працы ў іх было, што цягацца па корчмах, шынкарках, навакольных замках, калі гаспадара там, конечно, не было дома. Піць віно, як Дняпро п'е друдь. Ну и, конечно ж, дзярбаніць на лютнях и кімвалах песни «И гиене бояться собаку вещать, свиньи рыться в гной своим». А льву патрэбны колючий гушчар, родный край и свобода у ім. Нора ў гэтай грамады быў Дняпровы, на вярсту 500 сажаняў звіву. Так што ніколі не ведаеш, чаго ад іх чакаць.
П'ем за тое, каб нам сярод родных лясоў не вішчаць, не дрыжаць, не крывіць. Бо ўсе мы тут не з гіен і не з псоў, бо мы сапраўднай крыві. Ох, нап'юцца, ды голыя скручы ў Дняпро скачуць. А яшчэ купіць за 3 шэлігі плыт, усцягнуць на яго майно ды бочкі з божай слязою. Так, захопіць усіх дзяўчат з вясёлай слабады, ды і сплывуць аж да Лоева. А мужам гарадскім хоць ваўком вы. Ды што яны, гэтыя мужы, маглі зрабіць, бо верхаводзіў гэтай кодлай. Верховодил гэтай кодлай Герасів Леваха, потомный дворянин, не быў святым монахом, умеў кахаць жанчын. Умеў кахаць жанчын. Як маючы Христовы у 33 гады, на ўсё гатовы, залетнік малады, і моц яго не слабла, і Леваха мог адной рукою д'ябла скруціць умом трох, і не баяўся войнаў, хваробы і цара, а родам быў з войнаў, а сілу браў з Дняпра. Гервасія ліхога, шануючы статут, да каралевы строгай паклікалі на суд. Строгая каралева — гэта каралева Бона. Яна ў гэты час перажывала не самы лепшы перыяд у сваім жыцці. Сын ад яе аддаліўся, а нявестка Барбара Радзівіл вельмі ж раздражняла нашу каралеву, і каралева думала ў гэты перыяд атруціць Барбару, не атруціць, а тут яшчэ і гэтага Гервасія Выліваху да яе на суд адправілі. Ну зусім няма ніякага спакою. Ты языком вырабляеш як пушкай, нібы коня красамоўства запрог. Солнца жадаеш мне, чортавы служка, змей, ашуканец і адарві рог. Мне гаварылі, што вечна ты п'яны і зневажаеш дзяўчат і жанчын, і забіраеш спакой у падданых. Кары жадаеш, Люцыпараў сын. Пані правителька, радости маці, правду кажу, далі Бог не хлушу. Нет, ты ж не будешь бездумно караць і волей опьяненную душу. Не зневажаю жанчына, шкадую, п'ю не таму, што мне хочацца піць. Кроў маю сэрцы, маланку сляпую, з гэткай крывёю спакоеш не жыць. Ты еретык, ты не верыш у Бога. Рай для цябе як авечы загон. Рай на зямлі, за парогам, за стогам, рай на Дняпры, дзе пяе плытагон. Ах, валацуга ты, певень юрлівы, клёку не знае твоя голова. Будешь гореть ты в огни справядлівым, гэтак цябе пакарае царква. Ну, попелам стану тады, вольным рухам вольную волю займею навек. Бачу, у сябе ты словам і духам верыш, не Господу, от чалавек. Веру. І з гэтай верай жадаю свет беларускі табе паказаць. Чары свайго прыдняпроўскага краю, там, дзе кахаць, а пасля паміраць. Бачу, ты умееш салодкія словы. Ну. Хоць і піяка, а розум здаровы. Хоць і спаднічнік, але з галавой. Добра, показывай свет радостный свой. И Владимир Семенович Караткевич, конечно ж, кожную свою каханку возил по областях, райцентрах Белорусской Советской Социалистичной Республики. И вось у пачатку 70-х у Караткевича был імклівы роман с одной молодой, наивной, театральной актрисой. Ой, и называл, як тут пишуть, панна Бярозка. А себе князь Владимир. Ну, яна думала, что з'является адзінай, непаўторнай, каханай. Ды мало что могли и могут думать наивные, молодые, театральные актрисы. И в нашем архиве есть уникальный документ.
стенаграма тэлефоннай размовы Владимира Караткевича і панны Бярозскі. Уявіце, пачатак лета, дзесьці сапраўды той самы пачатак 70-х гадоў. І вось, калі ласка, Владимир Караткевич гаворыць крыху нервова. О, кажите, не молчите, яснопанно. Не примушайте покутывать раба Божьего князя Владимира от вашего молчания. Неужо наша вандроўка отменяется? Пытальник. Актрыса, мяне шматкроп'е. Караткевич яшчэ больш нервова. Ну, что вас? Два пытальники. Актрыса, мяне з рэпетыцыі не адпускаюць. Шматкроп'е. Караткевич, выдохнувши. Ах, божечки, я уже думал, кто не отпуская? 3 пытальники и 1 кличник. Актрыса, наш рэжысёр шматкроп'е. Валерий Николаевич шматкроп'е. Караткевич, засмеявшийся у трубку. Валерий Николаевич, Валера Раевский, пытальник и смайлик. Актрыса, так, шматкроп'е. Караткевич, да и он мой близкий сябра. Лишите вас уже отпустили, вяликий кличник упэўнены. Актрыса, а я не паспею, шматкроп'е. Караткевич крыху уже стомлены ад гэтага шматкроп'я і зноў пачынае паціху закіпаць. Что вы не поспеете, пытальник, кличник, пытальник? Актрыса, собраться, шматкроп'е. Мне няма што адзець, шматкроп'е. Караткевич грыміць у слухаўку на ўсю вуліцу Карла Маркса, дзе он у той час жыў. Да і праязджайце хоць в костюме Евы. У мяне і ў ЦУМе, і ў ГУМе знаёмыя загадчыцы падбяруць для вас найлепшыя строі 6 клічнікаў. Актрыса, а у мяне шматкроп'е. Караткевич ушчэнт стомлены ад гэтага шматкроп'я. У вас ёсць я, у мяне ёсць вы. Гэтага дастаткова, чакаю, безліч клічнікаў вешае трубку. Караткевич умеў дурыць галаву. Так. І вось уявіце, прыкладна пачатак 70-х, цёплая вясна, куды трэба, прыходзіць адна нервовая студэнтка. Была вельмі цёплая вясна. Я заканчивала Беларускі дзяржаўны універсітэт, філалагічны факультэт. І одна моя лепшая запросила свою лепшую сяброўку на паэтычную вечарынку. І навошта я яе запросила? Я сказала, что там будзе выступаць сам Караткевич. А яна сказала, а мне, что Караткевич, что Разанов, что Стральцов. І навошта я яе запросила? Пачакайце, я не разумею, што вы хочаце, што далей у вас там было? Ну что, на пачатку вельмі падрабязна выступалі розныя сябры і калегі. Ну. А затым выйшаў ён. Боже, які прыцягальны. А яна паціснула плячыма і сказала, маўляў, што ён вочы лупаты, фігура нязграбная, і навошта я яе запрасіла. Што далей? Далей ён прачытаў урывак са свайго рамана «Каласы пад сярпом сваім». Вот. Так, новый твор «Каласы пад сярпом тваім» ад беларускага савецкага пісьменніка. Так. Ну, паглядзім. Гэта быў страшны і цяжкі час. Ой, страшнае жыццё. Так, а што там такі быў час? Вся неабдымная імперыя дранцвела і дубела ад жахлівага палітычнага марозу. Дранцвела і дубела, ну. Так, а што у нас за палітычны мароз? Так, ад палітычнага марозу, які ўжо 31 год вісеў над яе абшарамі. Вісеў над абшарамі. Так, кожны, хто спрабаваў дыхаць на поўныя грудзі, адмарожваў лёгкія. Казаць дазвалялася ману, любіць праваслаўе ды імператара, ненавідзець вальнадумцаў. Так, это што напісаў беларускі савецкі пісьменнік? Ну так. Як это цэнзура пропусціла? Так ён каму хочаце голову задурыць? Ну. Так, што было далей? Далей ён прачытаў урывак свой верш. На Беларусі Бог жыве, вот паглядзіце. Скажите, хто жыве на Беларусі? Бог. Бог? Так, і що, з вялікай літары Бог? На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Просты народ. Тую праўду сцвярджае раса ў траве і адвечнага зорка рагот. Так это ж прапаганда рэлігійнае цемрашальства. Вось, з нацыяналістычнымі ноткамі. З нацыяналістычнымі ноткамі? Ну. Так, а сапраўды? Так, гэта край раскрытых душ і дзвярэй. Гэта край твой дом і сабор. А, не калгас, не саўгас, а сабор. Нормально. У нас 20 з лішнім тысяч рэк, 11 тысяч азёр. Да пачакайце вы. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. О. І што за салавей пяе?
на Беларуси Бог живе, и нехай до веку живе. Да что ж это такое? Нехай живе Беларусь просто отрымливается с религийным таким вот тем рашальством. И что было далей? А далей? Ну, Далей, моя лепшая сяброўка, якая да гэтага не цікавілася беларускай літаратурай, так. пайшла да яго ў госці. А я засталася адна. Ён нават не звярнуў на мяне ўвагі. Я не думала, што беларускія пісьменнікі могуць быць такімі каварнымі. Ну, я засталася адна. Яна пайшла да яго ў госці, а я у інтэрнат рыхтавацца да заўтрашніх іспытаў. І навошта я яе запрасіла? А далей, а далей! А далей переносимся в квартиру Владимира Семеновича Короткевича и даем ему слово. Далей была кава. Кава, приготованная по адмысловым, стародавнім, великокнязько-литовским рецепте. І што нам для гэтага спатрэбіцца? Что нам для этого спотребится? По-перше, ваша шароўная усмешка, и она у нас уже есть. А далей нам спотребится моцно обсмаженные зерняты кавы, калі ласка. Зерняты кавы. Ось так. Нам спотребится вода, ось там вода, крышечку воды. Так, 2 кроплечки меду. Меду, так. Корица, и вот там вот мушкатовый орех. Мушкатовы арэх? Мушкатовый орех, так. Мушкатовый орех. І як мы будзем гатаваць? О, шароўна, просто шароўна. І як свой час лепшыя князі Радзівілы гэта гатавалі. Так вось, глядзіце, насыпаем каву, а вы цукар, крыху цукар. Так, Насыпаем кава, цукар и кава, выдатно есть. Заливаем холодной водой. холоднай вадой. Аккуратненько холодной водой заливаем, так. Ставим на повольный огонь. На павольны Повольный огонь. огонь. Так, ось так повольный огонь ставим. Доводим амаль до закипания. Амаль да закіпання, Амаль. каб кава паднялася пенай. Каб кава поднялася пеной, а лепк пеной кавы, и все не повинно утячи. Не павінна Не повинно утячи, так. Затым хутенько додаем еще лыжку меду. Мёду? Меду, крыху специй. Специй. Специи, скрылик лимон, вот такие лимоны, Ага. скрылечек, такие вот такие, и подаем горячей разом с цукатами, кадилазышка. А далей былі Ой, далее были лепшие оперные арии в выканании Михала Забейды Сумицкого. А далей? Ой, а далее я поклаў далоні на твои плечи, прыцягнуў да сябе, прыціснуўся шчакою, схаваў усё аблічча ў тваіх валасах. Припаўшы головой до твайго пляча, я молчала. Мои руки обняли твою спину. Твои руки обняли мою спину обняли, и я отшу теплыню отшу, и твое такое мягкое, покорливое сопротивление, а потым... А потым Владимир Семенович оженился. Сапраўды, Владимир Семенович оженился, и было гэта у нас у пятницу 19 лютага 1971 года. И оженился он с Валентиной Брониславной Никитиной. Вот гэты гістарычны фотаздымак. Валентина Брониславна, Владимир Семенович. Вот. Оженился с ёю и больше николи не згадывал про тую свою каханку. Валентина Брониславовна доглядала за ім і сачыла, каб ён, крый Божы, не прапусціў праграме перадач мультфільмы, якія Караткевіч вельмі любіў. А спит. Так звярталася яна да яго. А спит ідзі глядзець свае мультфільмы. Караткевіч хаваўся ад брэжнеўскай рэчаіснасці ў казках, у мультфільмах. И у той час, с другой половины 70-х, он и сам написал немало казок. Принамсі, 2 книги вышло. У 1975-м его вышла книжечка, якая так и называлась «Казки». И один из лепших творов там назывался так «Чортов скарб». Ой. І калі з вами гэта здарылася? Калі здарылася? Давно здарылася. Так давно, что тады на Беларусі водились черти, и вось поселился один таки чорт у меня и жыцця не давал. І што ён рабіў? Ну а что может робить чорт?
скидываў мяне ноччу з ложка, рабіў хаце сапраўдны тарарам, з'ядаў пакінутыя ў печцы дранікі, а самае важнае, ён па начах, ось печка, уявіце, печка, так? А ў падпечы, дзякуючы чорту, пачалі з'яўляцца нейкія чырвоныя агеньчыкі, чырвоныя крывавыя агеньчыкі, і спаць не давалі, і тугу навявалі, і з гэтага ні сну, ні спакою, нічога не было. Вот такі вось. И что вы робили? Ну а што я мог рабіць? За агеньчыкамі я нічога не мог зрабіць. Шорта выгнаць было немагчыма. У меня быў адзіны выхад заехаць з хаты у свет, в эміграцыю. Я сабраў свае клумкі, рэпу згатаваў у печцы так, каб было не на пусты страўнік ехаць. І толькі я выбраўся з хаты, як тут у нашу вёску прыйшоў павадыр з мядзведзем. Мишка фаер-шоу крутил, цукерками жонглировал, со ступой танцевал, частовал шоколадками деток, а поводырь спевал тупу-тупу-тупу, няся Мишка ступу, уступил перамешку, цукары, орешки, разынки и цукерки, у золотой паперцы, по шляхах, палетках, няся Мишка деткам, солодкую ступу, а тупу-тупу-тупу-тупу. Детки радовались, все пляскали у долони, все были задоволенные. Поводыр обышоўся іх з капелюшом, усе дали ему грошы какие-нибудь, ці яшчэ штосьці такое карыснае у наш няпросты эканамічны час. Ну а затым звярнуліся да мяне і папрасіліся пераначаваць. И вы их пустили у хат? Не, ну безумоўна, спярша адмовіў. А чему? Ну что, забыли, у меня чорт у хаце пасяліўся, жыцця зусім не А, даваў. ну, добре, Так, все. И что было далей? Ну а далей на мяне угаварылі. Фу, які вы уговорливые. Ну, беларусы не такие, мы нация уговорливая. Я им еще сказал, что у меня у печцы там рэпа ёсць, они могут паласавацца ёю, сам я пайшоў у пуню спать, ну а Мишка под печкой, господар на печцы, господар, что кажу, поводыр, так, и все тихо было, як быццам бы спокойно, наступила ночь. И кожному почали сниться разнокольоровые сны. Ну так. Кожному пачалі сніцца разнакаляровыя сны, толькі яны этому чорту не сніліся, які вылез і хацеў нешта брыдкое зрабіць, і рэпу нюхаў, быў вельмі галодны. Хочу есть и хочу пить, голову усім дурить, так? Ну, менавіта так і наказаў, адкуль вы ведаеце? И только чорт захотел паласываться рэпой, як ён спотыкнуўся об медведя. Ай! Медведь раззлаваўся, за хвост чорта схапіў, Ай! у барані рог Ай! скруціў, Ай-яй-яй-яй-яй! а тут и праводыр прачнуўся, Ай! стоять! Ты затрыманы, будешь лямантаваць, будешь жыць, замінаць, мы цябе ў гэтае ж імгненне у цырк дзяржаўны здамо. Ну, стойте, не трэба ў цырк, я ж не чорт, вы памыліліся, я гаспадар Янка, я Янка, гаспадар, калі ласка, не трэба мяне ў цырк, пусціце, пусціце, Ну что ж вы пусціце. так спалохаліся? Гэта такі жарт тэрапеўтычны. Тэрапеўтычна. Пакуль нічога дрэннага не здарылася, чорта схапілі. Скарб, які там захацеў пад печкай, забралі. Все скончылася добра, як і павінна заканчвацца ў казках. Ну, конечно. И вот заўважце, вот такие вот дыялогі, калі не таго чалавека прымаюць за чорта, дастаткова часта здараліся ў тым краі, дзе жыў Караткевіч. І часта гэта здаралася і ў 30-е гады, ў 40-е, і нават у другой палове 70-х. Караткевіч пра гэта ведаў. Ну, а таксама ведаў, што, конечно, ўсё павінна было заканчвацца добра, бо это былі казкі. Але ў жыцці за вясною поўнай надзеі наступае няўтульнае лета другой паловы 70-х, першай паловы 80-х гадоў. І гэта было вельмі-вельмі няўтульнае лета. А чаму няўтульнае? Некаторыя добразычліўцы казалі, што ў Караткевіча былі адныя дасягненні. Глядзіце. У 1976 годзе ён становіцца вядучым перадачы «Спадчына». У 78-м па яго лібрэта ставіцца опера «Сівая легенда». У гэтым жа годзе ў Віцебскім тэатры ставіцца па яго п'есе спектакль «Кастусь Каліноўскі». Караткевіч шмат падарожнічае па Еўропе, Азіі, Прыбалтыцы, Беларусі. Яго шмат перакладаюць, у тым ліку і на расейскую мову. Сам Пятро Мяронович Машэраў з'яўляецца прыхільнікам яго дзікага палявання. І праз некаторы час ставіцца выдатны аднайменны фільм. Выдатны аднайменны фільм? Выдатны фільм
на русской мове. А самое важное, И что самое важное? что на 50-годзе Владимиру Семеновичу был уручены орден дружбы народов за его пленную деятельность на корысть советского, белорусского народа. Капают, капают слезы, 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 слезы. Пятница 16 снежня 1977 года помирая маці Караткевича Надея. Капают слезы зусім, як колись, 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 колись. У канцы траўня 1978 Караткевич ледзь не загінуў, сарваўшыся з гары Карадах. Небо успомины об танце, о песне весенне березовой и об навеки далекой земли, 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 земли. У панядзелак 28 лютага 1983 памірае жонка Валянціна. Капают слезы, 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 слезы. Сам же Караткевич ужо больш часу праводзіць у шпіталях і больніцах, а не ў вандроўках і романтычных падарожжах. О, глядзіце, закрытая черепно-мозговая траўма і субарахноідальнае кровазліццё. Абвастрэнне хранічнага холецістыту і гепатыту, атеросклероз мозговых артерий с церебральными пароксизмами, цирроз печени и печёночная кома. Межволі задумаешься про смерть. Межволі задумаешься про смерть. Бо ведомо, что смерть — вядомая жанчына. Без причины прэцца ў двор. Непотребная причина з'явится, и ты помер. Прыйдзе есці не попросіць, і слязаю не сляза. Смерть косой сваёю косіць вельмі гострая коса. А ніякіх лішніх слоў, вельмі простенькі прыпеў. Смерть мацней за королев, смерть мацней за королев. Караткевич не просто не любіў смерць, ён з ёй змагаўся як мог у вершах, у п'есах, у жыцці. Так, змагаўся як мог. І нават калі памёр 25 ліпеня 1984 года, і тады працягваў свайго змагання, не кідаў свайго змагання. Твое жыццё я забяру і памяць. Ты не палохайся. Твое жыццё само сябе ў тваёй крыві і спаліць, як той казаў, падвоўчае выццё. Каб я палохаўся, ну што за клопат? Сказаць пустое здумала, кума. Ёсць ува мне ад пятак і да лоба ўсё, што хочаш, страху там няма. Ну добра, што ад страху не зайшлася твоя душа, не страціла чуццё. Сыграй са мною ў шахматы. На шчасце. І, можа, выйграеш сваё жыццё. І як на нейкім жудасным вяселлі Дзе ў жонкі лёсу выбралі бяду, за шахматную дошку двое сели. дэбют абдумваючы на хаду. Каб выйсці з каламуці поганой, непрыгожай, на правілы забудься, тады пераможаш любую выкінь штуку, хай толькі дапаможа. Сваю возьми навуку, ты над навукай Божай. І так свою натуру я кінуў проці правіл і лішнюю фігуру сабе няўзнак паставіў. Яшчэ пад бой падсунуў няўзнак ладдзю кашчавы смерць. Гэты падтасунак не ўнюхала на шчасце. Бязвокая зараза, пра смерць падумаў з'ядла. Пабачыш, гэтым часам табе не дамся, падла. Рабі нечаканае, рабі як не бывае, і тады пераможаш. Ты воюешь не по правилах. Ты повинен был отдать мне вот гэтага латніка, а замест гэтага... Кому я павінен? Без памылковасці. Я павінен ім, я павінен усім ім, а не табе. Табе абвінен толькі адно, табе мат.
Нечакано. Ты перамог? І сапраўды адбыўся казачны цуд. Наш герой перамог. Наш герой перамог смерць. Вярнуўся з нябыту сам і вярнуў многіх і многіх і многіх сваіх сяброў, вярнуў многіх беларусаў. А што самае казачнае і самае незвычайнае, што рабіў Владзімір Караткевіч, дык гэта тое, што ў часы так званай хрушчоўскай адлігі, у часы брэжнеўскія, андропаўскія ды іншыя, ён рабіў сапраўды немагчымае. Ён вяртаў да беларускасці, ён вяртаў да нацыянальнай свядомасці тых, хто, здавалася, да канца дзён сваіх будзе свядомым віндыкам сістэмы. І гэтыя людзі, прачытаўшы ягоныя дэтэктывы, яго рыцарскія раманы, яго паэмы, яго вершы, прачытаўшы ўсё гэта, яны здзіўляліся і задавалі адно пытанне. А где мой край? Да, где мой край? Там, дзе вечную песню пее Белавежа. Там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў. Так? Дзе на ўзвышах наваградскіх дрэмлюць высокія вежы, і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро. Ты ляжишь там, где синяя Припять ласкаво виется. Где София плыве над Двиной, нібы корабель. Там, дзе сэрца маё з першым крокам, як молад заб'ецца, калі б нават сляпым і глухім я прыйшоў да цябе. Где мой край? Там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за полюўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы, ударыш і зломіцца меч. А где мой край? Там, дзе мудрыя продкі ў хвоях паснулі, дзе жанчыны, як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты, як дождж залаты. А сівыя матулі, як жніўё з павуціннем і добрае сонца ў гары. Мы клянёмся табе, баразной сваёй першай на полі і апошняй раллёй, на якую упадзём у журбе, мы клянёмся табе, што ніколі, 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 так, ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Гэта былі жарсці Караткевіча. І гэта была, можна сказаць, наша такая архіўна-дакументальна-мастацкая фантазія на тэму жыцця Караткевіча, яго твораў, дзе мы расказвалі і пра яго прыхільніц, прыхільнікаў, пра яго амурныя справы, пра яго творчыя поспехі. І, канешне ж, не забываліся б і пра тых, хто, на вялікі жаль, атручваў жыццё Владзіміру Семёнавічу Караткевічу. Трэба было згадаць і пра крытыка Якова Герцовіча, дзякуючы ў двухкосях якому ў 63 годзе быў рассыпаны наклад кнігі Леаніда «Не вернуцца да зямлі», дзе ў тым ліку павінна была выйсці аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». Вось. Таму мы стараліся расказаць пра ўсё гэта. Ну а цяпер, паважаныя слухачы, гледачы, чакаем вашых пытанняў, заўваг, прапаноў і гатовы адказаць на ўсе вашыя пытанні. Дзякуй вялікі, Алена і Васіль. Цудоўная пастаноўка, вельмі такая узрушлівая і дынамічная. Вось. І, канешне, хацем пачаць з каментароў. Як цудоўна, шчыра дзякуй, вялікі дзякуй, класна, брава артыстам за тэму і прэзентацыю. Якая грунтоўная, цудоўная пастаноўка. Ну, шмат яшчэ такіх водгукаў. Так. І першае пытанне. Міша, можа, ты агучыш? І першае пытанне, якое я заўважыў, якое мне падабалася самому, гэта з якога твора Караткевіча вы параіце пачаць знаёмства з гэтым пісьменнікам? Зараз адкажам. Глядзіце, Караткевіч цікавы розным узростам, так? Таму, калі мы гаворым, ну, скажем так, пра дзяцей, то я параіў бы з казкі «Чортаў скарб», потому что это, ну, выдатны твор про тое, што нейкі д'ябал пасяліўся ў нашым доме. Вось, мы хочам уцячы ледзьве не ў тую эміграцыю, так? Але, дзякуючы чароўнаму мядзведзю павадыру, мы д'ябла як бы выганяем. Таму вот гэты твор акурат добры для дзяцей. Таксама «Мужык і дзіва аднавокая», вельмі файная казка, про то, як на мужика ў лесе напаў аднавокі монстр, хоча яго з'есці, але мужик, дзякуючы сваёй вынаходлівасці, робіць так, што это дзіва трапляе яму ў пустую бутэльку ад самагона, і ён его закаркоўвае і перамагае.
Это што датычна дзяцей. І лебядзіны скіт. Так, і лебядзіны скіт, конечно, пра старога, які таямнічага такога чараўніка, які вызваліў з татара-мангольскага палону ўсіх беларусаў і сваімі чарамі зрабіў так, што гэтыя татара-манголы уцяклі з нашага краю і не зрабілі тут тое, што зрабілі на ўсходзе, это сваё іга. Ну, а для больш старэйшых, конечно ж, дэтэктыў «Дикое полевание короля Стаха», романтичный гістарычны эпос «Колосы под серпом твоим», ось, и, конечно ж, «Летучий голландец», романтичная цудоўная рэч, апавяданне. И я б, конечно, параіў бы абсалютны шэдэўр, калі звяргаюцца ідалы. Пра 4-гадовую дзяўчынку, якую мама запалохала пыласосам, ну, дзяўчынка баялася шуму пыласоса, і мама карысталася гэтым, і каб дзяўчынка там на дачы ці ў вёсцы не залазіла ў ягады, ў памідоры, ў некую шкоду, она казала, там пыласос, і дзяўчынка ўсё баялася. Але затым яна сама пераадолела свой страх, убачыла, што ніякага пыласосу няма, смела залезла ў тыя ягады, і вся перамурзаная, вясёлая, сказала, няма пыласосу, я не баюся. Вось гэты твор пра тое, што нам трэба пераадолеваць свае страхі, і не заўсёды слухацца тых, хто хоча нас запраграміраваць, быць такімі паслухмянымі вінцікамі ў сістэме, вось гэты твор таксама. Дзякуй вялікі, цудоўны адказ. Я хотел бы додать таксама, что, калі ласка, читайте верши Караткевича. Читайте верши Караткевича. Усё роўна якія, у якім гэтым парадку, але ж читайте. Дзякуй. І хацеў бы таксама сказаць, што вось гэты верш «Заяц варыць піва», нездарма мы на ім завастрылі ўвагу, таму што гэта быў 56-й год, і сапраўды, хаця і хрушчоўская адліга, але большасць калег Караткевіча ўсё ж такі старалася угадаць у тэмах тое, што было патрэбнае партыі, патрэбнае там Крамлю і гэтак далей, так? Вось, пісаць на правільныя тэмы. А ён першы, хто паказаў, збіў пафас гэтага соцрэалізму. І «Заяц варыць піва» это як такая, ведаеце, прапаганда радасці. Это быў першы жыццярадасны пісьменнік, які кажа, не трэба нам ляцець у космас, не трэба апяваць чарговыя там псеўдагераічныя ўчынкі выдуманых герояў там. Просто варыце піва, радуйцеся са сваёй зайчыхай і дастаткова умейце, беларусы, просто радавацца. Не будьце такімі зануранымі і правільнымі. Радуйцеся. Вось, за это я яго вельмі люблю. Дзякуй. А вось вы сказалі пра дзяцей, і тут ёсць адно пытанне, ці плануеце вы рабіць некую такую дзіцячую пастаноўку? Бо мы ведаем, што Караткевіч шмат пісаў і для дзяцей, вы самі сказалі. Вось якія ў вас планы на гэты конт? Я таксама прыйду на гэтую пастанову. Глядзіце, у нас ёсць таксама падкаст, прысвечаны Владзіміру Караткевічу, называецца «Літаратурны вір», і мы такі серыял, як цэлы серыял, дзе мы таксама будзем расказваць пра Караткевіча і дзіцячага, і не дзіцячага, і там будуць некаторыя рэдкія творы. Вось. У нас ёсць таксама такая лінія падкастаў, это казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі, дзе у нас таксама ёсць казкі, у тым ліку і Караткевіч. І мы, дарэчы, вам пасля можам даслаць спасылкай тыя казкі, якія мы зрабілі як падкаст. А як тэатр, я думаю, нам таксама трэба будзе ў наступным годзе некаторыя казкі, можа нават той самы «Чортаў скарб», які мы тут перарабілі як такой вось паход да псіхатэрапеўта, так? Зрабіць дзіцячым, з лялькамі, з усім. І так, мы просто абавязаны зрабіць казачны спектакль па творах Караткевіча. Вось, это трэба. Дзякуй вялікі. І ў вас паказаць. Мы будем чакаць. Наступнае пытанне. Скажыце, калі ласка, ці ўкраінскае асяроддзе ў перыяд жыцця пісьменніка ў Кіеве 49 па 56 год паўплывала на станаўленне нацыянальнай свядомасці Караткевіча? Такое пытанне. І яшчэ таксама пытанне было, Караткевіч спрычыніўся да будаўніцтва беларускай нацыі, і менавіта гэта адзначаў БІНІМ, Беларускі інстытут навукі і мастацтва ў Канадзе, калі святкавалі 90 стагоддзе Владзіміра Караткевіча. Вось, можа, пару каментароў вашых на гэты конт. Владзімір Караткевіч нарадзіўся ў расейскамоўным асяродку. Сям'я гаварыла па-расейску.
і мама, і тата, там, ну, вось. І Оршак, это быў, ну, амаль што расійскамоўны горад, 30-е гады. Таму ён там па-беларуску не гаварыў. Магчыма, ну я ўпэўнены там на 90 там колькі процентаў, што яго дзядуля Васіль па мамінай лініі, калі расказваў яму гэтыя унікальныя казкі, у тым ліку мужык і дзіва аднавокае, лебедзіны скіт, там ды іншае, што, конечно, он іх расказваў як бы па-беларуску. І таму беларускую мову ён чуў ад дзеда, у той час, калі ён яму гаварыў эту фантастыку. Магчыма, там раз на тыдзень былі ж урокі беларускай мовы, і ўсё на гэтым. І таму ён быў расійскамоўным хлопчыкам і пісаў па-расейску. Але летом 44-го года упершыню он наведаў Кіеў, калі ўжо вайна заканчвалася, яны ў Кіеве чакалі, калі ўжо можна вярнуцца ў Оршу. І там ён упершыню пачуў украінскую мову і зразумеў, што ў Савецкім Саюзе не толькі руская мова дамінантная, але ўсе іншыя мовы. І калі яго запыталі, а ты там маскаль, чаго ты гаворыш па-расейску, ён раптам не захацеў быць маскалём і пачаў згадваць беларускую мову, беларускія словы. Памяць у Караткевіча была цудоўная, там он добра вучыўся ў школе, і там он памятаў тыя словы, правілы, ўсё. Ён пачаў, ну, згадваць. Затым ізноў ён вяртаецца ў Оршу, 44 па 49 он там, але цяпер он марыць вярнуцца ў Кіеў. Горад, які даў шмат яму. У тым ліку он там убачыў археалагічныя раскопкі, ему вельмі это спадабалася, ён з яшчэ большым імпэтам зацікавіўся гісторыяй. І вось сапраўды 49 по 54 год, калі ён вучыўся ў Кіеве, то там ён сфармаваўся як беларус, нацыянальна свядомы беларус. І калі яшчэ ў 51 годзе, дэбютаваўшы у аршанскай газеце «Ленінскі прызыў», один верш был по-расейску, здесь будет канал, там по сталинскому плану где-то там канал з'явился, то другий верш у той же публикации Якубу Колосу был уже по-белоруску. А уже в 52-м году он целую папку такую отослал Якубу Колосу, где были казки. Тым ліку і лебедзіны скіт, і дзіва аднавока, і гэтак далей. І там усё было фактычна по-беларуску. І ён, вот у гэтыя пачатак 50-х, ён уже ўсё сфармаваўся як беларускі творца. Таму так, Кіеў на яго вельмі моцна паўплываў. Вельмі моцна. Вот. Ну і ў плане мовы таксама магу сказаць, што ён доўга і пакутліва ішоў да чыстай беларускай мовы. Таму што нават у ранніх яго вельмі значных, цудоўных вершах, ну, напрыклад, там Машэка, альбо ў такіх казках, як «Лебедзіны скіт», там яшчэ русізму хапала. Там і слова «атачон», там і гэтак далей, усяго это хапала, таму што, не было практыкі, не было з кім, не было як. Ён жыў у Оршы, зноў расійскамоўны быў асяродак. І выкладаў ён, дарэчы, па адукацыі настаўнік рускай мовы і літаратуры, разумееце? Вось. І таму он паступова выходзіў на чыстую беларускую мову. Это быў працэс дастаткова пакутлівы. Але Караткевіч, наконт другога пытання, так, у чым значнасць яго? Вот як можна сказаць? Не толькі ў тым, што ён стваральнік першага беларускага гістарычнага дэтэктыву і ввогуле дэтэктыўныя тэмы, не толькі ў тым, што ён стваральнік рыцарскіх твораў, не толькі тое, што ён першы напісаў беларускі гістарычны эпас і героямі зрабіў беларускамоўных арыстакратаў, шляхціцаў, там, а не сялян, так, як у нас было калгаснікаў. А яшчэ самае важнае, яго творы былі жыццярадасныя, яго героі былі пераможцы, і ён вярнуў нам веру ў сябе, і падняў нашу самаадзнаку. Ён нечым нагадвае мне майго выкладчыка па пластыцы. Я вучыўся ў акадэміі мастацтваў Геннадзя Ханоныча Фаміна. Зараз ён у Ізраілі. Геннадзь Ханоныч, прывітанне. Калі да гэтага у нас была пластыка, і нейкі кунфуіст быў, он казаў: «Ой, у вас там мышцы не тыя, тоўстыя, нічого з вамі не будзе». І прыйшоў пасля Геннадзь Ханонович, кажа: «Ой, вы ўсе малайцы, вы ўсе цудоўныя, вы ўсе пластычныя». І у нас паднялася самаадзнака, і мы сапраўды пачалі нешта рабіць пластычнае. Тое ж самае Караткевіч зрабіў з беларусамі. Он паказаў: вы цудоўныя, вы моцныя, вы унікальныя, вы саму смерць у шахматы перайграеце. Вось, верьце ў сябе, будьце такімі, як мае героі. І таму ён і сёння папулярны, таму што ніхто ні до яго, ні пасля яго з такой любоўю і з такім псіхалагічным, праўдзівым імпэтам не даваў нам веру ў нашай сілы. Дзякую вялікі. І яшчэ одно пытанне. Якраз пра беларускую мову людзі пытаюцца, ці быў такі выпадак, калі Караткевіч выступаў як з трыбуны ці ў часопісе дзе-небудзь са стацьёй якой, з артыкулам якім у абарону беларускай мовы? Караткевіч
Караткевич выступаў шырэй, я б нават так бы сказаў бы. У 69 годзе няпросты час для нашага героя, а ў 69 ён з вялікім намаганнем ўсё ж таки выдае двухтомнік «Каласоў пад сярпом тваім». Кніжка ляжала ў выдавецтве 65-го года, то есть 4 гады ішло змаганне за тое, каб выйшла эта кніга. Так вось, у 69 годзе ён у часопісе «Маладосць» публікуе эсэ «Званы ў прадонне азёр», дзе ён расказвае пра сваё падарожжа па Палессю, а ён там у Гомелі яны пачалі, затым яны на параходзе паплылі ў Чарнобыль, а з Чарнобыля далі Мазыр, Тураў, і так ён дайшоў фактычна да Брэста. І ён, апісваючы свае вандроўкі па нашых гарадах, мястэчках, а там Тураў, Пінск, Давыдгарадок, там Камянец, так? Ён піша не пра радасці сацыялістычнага будаўніцтва, не пра тое, які у нас цудоўныя калгасы, саўгасы, а пра тое, што у нас засілле расейскай музыкі попсовай, і ўсе спяваюць песню «Лада», а не свае народныя песні, што ўжо ніхто не апранаецца ў свае нацыянальныя строі, што меліярацыя знішчае нашу прыроду. А калі ён прыходзіць да галоўнага архітэктара Пінска, то галоўны архітэктар кажа, што да мяне прыязджалі таварышы са сталіцы і казалі: да ўзарвіце вы гэты калегіум, это езуіцкі, ну нафиг он вам патрэбны, ну слухай, давайте трасу пракладзем і ўсё. І дзякуй Богу, што гэты архітэктар аказаўся нармальным чалавекам, змагаўся за тое, каб все гэта захавалася. Ён піша эсэ, фактычна з трыбуны выступае пра тое, што савецкая ўлада займаецца паскудствамі ў нашай рэспубліцы на ўсіх узроўнях, нацыянальным, прыродным, там псіхалагічным і гэтак далей. І гэта быў вялікі скандал у 69 годзе. Таму так, ён выступаў, ён пра гэта гаварыў. І ён быў адным з самых бясстрашных у гэтым сэнсе беларускіх пісьменнікаў. Ён не баяўся гаварыць пра тое, што хацеў. Дзякуй вялікі. Ідуць каментары. Дзякуй вялікі спадарам Васілю і Алене за важкую і цікавую пастаноўку. Яшчэ адно пытанне, наступнае. Аналізуючы біяграфію Караткевіча, відавочна яго трансфармацыя ад савецкасці да беларускасці. Васіль, ты ўжо пра гэта казаў. Калі Караткевіч робіцца менавіта беларускім патрыётам. Ці вы ведаеце, ці быў такі момант часу ў біяграфіі Караткевіча, каб адбыўся пераход ад савецкасці да беларускасці і менавіта хтосьці паспрыяў гэтай трансфармацыі? Ці гэта адбылося падчас яго літаратурнай дзейнасці? Вось як вы лічыце? Першы, хто паўплываў, дзед Васіль. Унікальныя казкі. Ён расказваў не пра Калапка, не пра трох мядзведзяў, а тыя казкі, гісторыі, якіх ніхто не ведаў, акрамя самога дзеда Васіля. Это першае, што ў падсвядомасці. Нездарма ж Караткевіч, он жа казачнік па сваёй сутнасці. Ён і далей, наступны яго важны твор, гэта эта папка, якую ён адаслаў Якубу Коласу, «Казкі майго краю», так? А ў 54-м, як мы ведаем, дыплом ягоны быў «Казкі легенды падання». Да і любы яго твор, па сутнасці, гэта казка. Это станоўчыя адмоўныя героі, гэта абавязковы шчаслівы фінал, героі самай прыгожай дзяўчыны на заход сонца ідуць там кудысьці, там і гэтак далей, так? Вось, гэта ўсё ў яго было. Таму першае дзед, вось, затым кіеўскае атачэнне, таму што ён вучыўся ў тых прафесараў, некаторых, якія яшчэ да рэвалюцыі пачыналі, у якіх было крытычнае мысленне, якія маглі казаць штосьці адрознае ад догмаў сацыялістычнага рэалізму. Далей праца ў кіеўскіх архівах. Ён ужо тады імкліва цікавіўся гісторыяй Вялікае княства літоўскага у тым ліку, а ў Кіеве было шмат архіваў, прысвечаных Вялікаму княству. Бо мы ведаем, што ў склад гэтай адной з самых вялікіх сярэдневяковых дзяржаў уваходзіла і Беларусь, і Украіна, так, у тым ліку. І таму гэта на яго вельмі паўплывала. Ён сам для сябе адкрывае нашу гісторыю і ўбачыў, што ў нас шмат чаго было цікавага, і шмат якіх было файных герояў. І вот гэты перыяд он уже быў перапоўнены жаданнем у максімальна займальнай, лаканічнай, вострасюжэтнай форме расказваць пра гэта. Таму вось так. Ну і затым таксама дапамаглі такія цудоўныя людзі, як Максім Танк, Пятрусь Броўка, Пятро Глебка. Яны дапамаглі не зламацца. Таму што калі ён, от верш Машэка, волею лёса быў надрукаваны ў полымі, і надрукаваў яго Максім Танк. Ён проста адаслаў Караткевіч гэты верш свайму сябру ў Менску, а сябр аддаў Максіму Танку. А той: о, класны верш, ні да чога не падобны. У 55-м годзе пра Машэку ніхто не пісаў. Можа быць, апошні, хто пра Машэку штосьці стварыў, это Еўстігней Міровіч у сярэдзіне 20-х гадоў для тэатра.
сённяшняга купалаўскага, так? Вось, той надрукаваў, Караткевіч гэта ўбачыў, і ён паверыў у свае сілы, што вось маё прызначэнне пісаць пра тое, пра што іншы ніхто не піша. І Максім Танк даў яму дарогу ў літаратуру. А затым яшчэ яго і запрасілі на нараду маладых пісьменнікаў восенню 55-го. А затым, калі ён ужо пачаў актыўна публікавацца, першыя, хто яго убрыкнулі, фактычна за тое, што ён адарваны ад савецкай рэчаіснасці, гэта яго родная аршанская газета «Ленінскі прызыў». А абараніў Караткевіча Пятрусь Броўка, старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі, і абараніў у Маскве. Была агульная нарада пісьменніцкая, там он сказаў, што няправільна робіць, што таленавітага паэта Караткевіча крытыкуе некая там аршанская газетка. Таму Пятрусь Броўка вялікі быў чалавек, які даў Караткевічу грунт пад нагамі, скажем так. Вось, таму яны ўсе таксама спрычыніліся да таго, што ён верыў у свае сілы, верыў у тое, што ягоны шлях, які ён намеціў, правільны. Таму вось. Дзякуй. І вось, Васіль, ты пра рысы характару зараз гаварыў, і тут ёсць такі каментары, таксама пытанне, якія рысы характару дапамагалі Владзіміру Караткевічу заставацца верным сабе і ўменню абыходзіць савецкую цэнзуру, адсутнасць прагі да славы, беларуская талерантнасць, уменне трымацца не ў першых радах. І пытанне такое, вось, пытанне камент. Ці згодны вы, ці як вы думаеце? Караткевіч быў артыстычны. Ён ведаў, затым, калі ён ужо паверыў у сябе, што ён самы лепшы. Ён ведаў, што ён самы лепшы. Ён упэўнены быў у сабе. Ён быў па-добраму нахабным, ён быў смелым, ён быў жартаўлівым, ён быў шумным, ён не быў ціхім. Ён быў з тых, хто хваліў іншых. У нас, дарэчы, ж таксама такая рыса. Мы, не мы з вами, хто тут сабраўся, але ввогуле, не вельмі умеем хваліць. Вы ж это ведаеце, так? Адыграе хтосьці канцэрт ці што, ціха падыдуць, скажуць: дзякуй, было вельмі добра, так? А Караткевіч мог, убачыў чалавека ў кавярні, там, напрыклад, паэта Алексея Пысіна, і крычыць там: «Алексей, такая цудоўная у тебя кніга выйшла!» І спецыяльна робіць такі спектакль, каб усе пачулі, што ў Пысіна цудоўная кніга. Таму он быў шумны, артыстычны, падтрымліваў іншых, і ягоная гэта смеласць, а смеласць была ад таго, што он верыў, што ён са шляхецкага роду. А шляхта, она такая вся: «Эх, мы нічога не баімся, мы з мячом там на ўсіх пойдзем». Гэта яму і давала, імпэт. Конечно, былі і іншыя рысы характару. Была крыўдлівасць, былі змены настрою, так? Вось, былі часовыя такія вось думкі, што ай, гарэна ўсё гарам. Нават у пісьме да Ларысы Генюш он часам напісаў, што каб мы з вами па-польску там пісалі ці па-расейску, мы б адразу б сталі у першых шэрагах, а тут, бачыце, нам не даюць ніяк. Это было ў 60-е, калі сапраўды яму одну кніжку завярнулі, каласы не давалі друкаваць, так, і пісалі на яго усялякія гідкасці, скажем так. Але ізноў жа яму шанцавала, так як ён быў увогуле кампанейскім, абаяльным, да яго цягнуліся людзі, яму хацелася, ён дапамагаў, і яму хацелася дапамагаць. Это таксама такая асаблівасць, так? Часам ты не хочаш таму чалавеку дапамагчы, а Караткевічу хацелася. І яму пашанцавала на сяброў. Прынамсі, яго быў Адам Мальдзіс, які паспрыяў таму, што каласы выйшлі. Ён там хітра так іх адрэдагаваў разам з Караткевічам. Адно слова памяняў на іншае, штосьці загнаў пад тэкст, штосьці тое, і ў выніку, яны абышлі сістэму. У яго была сяброўка Валентина Міканоровна Шчедрына, моя бабуля па лініі мамы, якая займалася перакладамі на расійскую мову, бо яна жыла ў Маскве ў 70-е гады, яго твору. І яна прабіла пераклад каласоў, каб выйшла па-расейску ў Савецкім Саюзе ў 74-м годзе, што было вельмі цяжка. Бо ўжо расейскія гісторыкі, цэнзары і гэтак далей, яны не хацелі чытаць кнігу пра суперуплывовых, моцных, паспяховых беларусаў. Але гэта атрымалася. Таму вот гэтыя рысы характару, уменне дапамагаць, вера ў сябе вялікая, так, абаянне і ўсё іншае, яно яго характар сфармавала. І гэта яму дапамагала выжываць, перамагаць і тварыць далей. Ён быў, па сутнасці, Гервасій Валеваха, это ён сам. О, цудоўнае параўнанне. І ў адных з каментароў пішуць нашы гледачы, слухачы, вось, што, напэўна, вось, Васіль, ты сказаў пра шляхетнасць і пра такую, вось, шчырасць і
і адчыненасць, і вось таксама з табой пагаджаюцца нашыя гледачы. Яшчэ адзін камент зачытаю. Шматлікія падзякі. Так, брава артыстам за прэзентацыю. Геніяльная прэзентацыя. Дзякуй за веды. Дзякуй за веды і любоў да беларускага паэта, барда і пісьменніка. А я хочу запытаць, бо это вот, хто мяне ведае, тыя ведаюць, што я вельмі улюблённы ў каву. І людзі кажуць, што не паспелі запісаць гэты рэцэпт кавы Караткевіча. Ці не можаце вы паўтарыць? А мы вам дашлем. Мы дашлем тэкст. А вы кому трэба, гэта ж тайна. Это ж тайна павінна быць. Таму вось самым нашим шчодрым прыхільнікам, самым нашим тым, каму спадабалася, хто вось мы, конечно, дашлем якасці падзякі, за іх падзяку мы дашлем рэцэпт кавы. Вот так вось. Конечно. Окей, дзякуй. Тады я нагадываю, што у нас там дзесьці ёсць такі QR-код, ці ў апісанні ёсць спасылка, таму гледачы, калі ласка, заходзьце туды, націсквайце і падтрымлівайце, асабліва, каб даслалі каву мне, каб я мог піць каву, добра. Новае пытанне. Спадар Васіль, ці ёсць у вас кніга пра Владзіміра Караткевіча? Вы столькі ведаеце пра яго? Вось, на жаль, кнігі пакуль не напісаў. Ёсць шмат лекцый, вот спектакль ёсць, яшчэ тое сёе, ну, ў розных формах, так? Вось у лятучым універсітэце ёсць, вот апошні раз такія былі 3 лекцыі. Таму трэба напісаць. Всё наперадзе, трэба жыць доўга. Вось, і спадзяюся, што ў наступным годзе штосьці зробім. Цудоўна, дзякуй. Міша, можа, агучыш так? Я хочу агучыць гэтае пытанне, такое не пытанне. Людзі кажуць, што гэта ладдзя, гэта як быццам у Данте такая паралель з Данте. Камедыя, так? Ладдзя роспачы. Ладдзя роспачы. Ці згодны вы, ці не згодны? Нешта кажыце пра гэта. Я згоден, таму што Караткевич гэта быў той пісьменнік, у этом сэнсе он блізкі да Богдановича, якога даже вельмі любіў. Это быў кніжны і літаратурны пісьменнік. У тым сэнсе, што ёсць творцы, які дзеляцца, ну, грубо кажучы, на 2 катэгорыі. Адныя там, допустим, Якуб Колас, это ад уласнага жыцця, там, вопыту, перажыванняў, там, турма, нарадзіўся ў сям'і лесніка, прырода. Вот то, што я ведаю, пра гэта я і пішу і пераасэнсоўваю. Караткевич вельмі шмат пісаў на аснове не таго, што он перажыў, хаця і гэта было, але вельмі шмат было на аснове того, што он прачытаў. А прачытаўшы па-свойму, як той джазавы піяніст, а ён любіў джаз, як той джазавы піяніст пераасэнсаваў па-свойму. За гэта, дарэчы, яго вельмі моцна ўпікалі. І паважанейшы крытык Рыгор Саламонович Бяроскін, і зусім непаважаны Якаў Герцовіч, вось і Іван Кудраўцаў казалі, што ён такі, ну, занадта кніжны, ўсё ад кніжак, а не ад рэальнасці нашай такой калгасна-саўгаснай. Таму, конечно, ён чытаў Данте. Ён атрымаў грунтоўнейшую адукацыю ў Кіеўскім універсітэце, і, дарэчы, ніводнай тройкі не было, толькі выдатна і добра, там, па 5-бальнай сістэме 5-4, 5-4, вось. Дзесьці у нас нават ёсць гэтая, пасля вам дашлем ягоныя адзнакі, так? І таму ён любіў гэтыя паралелі, вельмі любіў, так, абсалютна так. Дарэчы, ладдзю роспачы пісаў свой такі самы плённы перыяд, это 64 год. Ён толькі скончыў каласы, а нават вот заканчивал, и в неким паузе помеж колосами написал у 64-м летом ладдзю роспачы. Таму так. І пытаюцца таксама пра ўплыў Дальняга ўсходу на творчасць Караткевіча. Это что? Это Тибет, Китай, Россия? Аповесць Чазэнія. Вельмі романтычная, вось пішуць людзі. Якім чынам і як доўга Владзімір Караткевіч быў на далёкім усходзе, і ці гэта паўсплывала на яго дзейнасць, як вы думаеце? Ці ён проста выдумаў гэта?
ён быў шмат дзе, разумееце, трэба паглядзець проста пытанне толькі дзе ён не быў, ну толькі ў заходняй Еўропе. Ён шмат дзе вандраваў, і на далёкім усходзе ён быў, і ў Крыме быў, так, дзе крымскія татары, памятаеце верш там «Я бахайская чарапаха» там і гэтак далей, так, вось, і Прыбалтыка. У ягоных творах, это ввогуле можна цэлую зрабіць серыю геаграфія Караткевіча. Бо ёсць прыбалтыйскія рэчы, это летучы галандзец, Чазенне, это далёкі ўсход, Крым, так, цэлая серыя у Міцкевіча крымскія санеты, а ў яго свае вершы, так, вось, Польшча, па Беларусі шмат дзе, Дняпро асноўная, таму, конечно, так. Дзякуй вялікі. Тут нашыя гледачы гавораць, што, канешне, відавочна, што Васіль вельмі цікавіцца Караткевіч, вельмі любіць усё. А Алена, што для вас Караткевіч? Чаму, напэўна, гэта ж такі наш беларускі зубр, я не ведаю, но, можа, пару слоў вы скажаце ад сябе, вось вашае прачытка Караткевіча. Я кажу, што людзі сумуюць без вашага голасу. Так. Ясна. Я як дзяўчынка, я пачынала чытаць, канешне, з дэтэктываў. І для мяне было вось гэтае, я пачала з «Чорны замак Альшанскі», «Дзікае паляванне караля Стаха», і гэта для мяне было адкрыццё. І ввогуле я из Витебска, а Караткевич з Воршай. Для мяне вот это вот все, что вот блізкае, Быкаў з Ушачаў, Караткевич з Воршы. І гэта для мяне ўжо асноўна, што чым бліжэй да мяне, тым раднее. І мне яшчэ вельмі падабаецца, што Караткевич, ён вельмі выдзяляўся сярод іншых пісьменнікаў, нават калі я вучылася ў школе. Это было ўсё іное, неяк как з-за мяжы, а ён быў наш. І гэта для мяне проста вызначальнае было Караткевіча. І у тэатры я толькі змагла Васіль таксама удзельнічаў у гэтым спектаклі «Каласы пад сярпом тваім». І тут я побачила яго такую глыбіню. Потому что беларускасць ува мне не прачнулася, я не нарадзілася ў сям'і, дзе размаўлялі па-беларуску. Як і Караткевіч. Так, і таму для мяне гэта я паступіла ў нашу акадэмію, якраз калі там размаўлялі ўсе па-беларуску. Гэта быў 91 год. Тады я не разумела, у які я круты час трапіла. Вось. І таму, лёс так для мяне склаўся, што я просто упітывалась так пакрыху. І Караткевіч да мяне таксама ўваходзіў у жыццё так плаўна. Вось. А калі я ўжо стала з Васілём рабіць усялякія спектаклі, падкасты, ён як даследчык, ён і настаўнік, ён просто развівае ўсіх вакол і дзяцей, і дарослых. І я шмат удзячна Васілю, яго сям'і, яго маці шмат расказвала пра Караткевіча, бацька. Бацька ж прапісаны быў у яго кватэры, таму што трэба была мінская прапіска. Вось. Это я яшчэ на шляху пазнання Караткевіча. Цудоўна, дзякуй вялікі, Алена. І вось якраз вы казалі пра пастаноўкі, і нашыя гледачы пішуць. Мне пашчасціла бачыць спектакль Валерыя Анісенкі «Каласы пад сярпом тваім» у 2008 годзе. Васіль, напэўна, ты пра яго таксама гаварыў у сваіх каментарах. Мне было 18 год, і гэтая падзея перагарнула мой сусвет. З якога твору, на мой погляд, справа густу, там трэба пачынаць чытаць, залежыць ад узросту, і людзі гавораць, што і пра дзікае паляванне, і пра лісце каштанаў, і пра дзённік Караткевіча вось таксама адмячаюць. Васіль, вы як даследчык, што вы на гэты конт
думаете? Про- Читали вы яго І дзённік ці пра не? Я не дзённік. ч- Ці ну, ёсць, як ён выглядае, гэты дзённік? я так і не ведала, што ёсць дзённік, Таксама? не чытала. Ну, гэта зараз ідзе працэс выдавання поўнага збору Караткевіча, так? І там, хутчэй за ўсё, там будзе дзённік, так? Там больш поўная такая вот версія самая. Я, шчыра кажучы, часам стаўлюся крыху насцярожана да дзённікаў, у тым сэнсе, што калі гэта дзённік літаратурны, там філасофскі, ты записываешь свае нейкія думкі, развагі, гэтак далей, это адна сітуацыя. Калі гэты дзённік чалавек піша чыста для сябе, там нервова яшчэ штосьці на ўзроўні там кухоннага стола, ці хтосьці яго там разлаваў, он піша, а ты там козёл, ці хто, так? Хаця той зусім не козёл, так? Тады да такіх дзённікаў я стаўлюся, ну, асцярожна, і тут мне галоўнае, каб быў чалавек, які ўмеў бы это правільна пракаментаваць і правільна такія тэксты падаць. Таму што не буду называць аднаго таксама вядомага беларускага празаіка 70-х, 80-х гадоў, якога не стала, які памёр, і ягоныя там родзічы выдалі дзённікі гэтага чалавека. І у тых дзённіках столькі было на ўсіх просто там, ну, трэба было чалавеку адзін выкопвае ямку і там все гаворыць і закопвае, то і піша дзённікі. Вось. Я не кажу, што Караткевіч такі, безумоўна, не. Але трэба да любой дзённікавай літаратуры ставіцца вельмі асцярожна, надзвычай прафесійна і з вельмі тонкімі такімі патрэбнымі каментарамі. А так яго запісныя кніжкі чытаў і ў часопісных варыянтах розных, і ўсюды. І там ён па-рознаму глядзеўся. Потому что Караткевич у дзённікавых там своих записах 80-х годов это хворый, часам раздражненный человек, якого все уже надокучило, якого тело болить, якого тое, сёе. Это одна ситуация. Караткевич 60-х другая ситуация. И до всего треба ставиться, ну, не просто вот вываливать это все, а тлумачить и подрыхтовывать. Дзякуй. Нам працягваюць ісці каментары. І вось люди дзякуюць, конечно, за тэатральную пастаноўку, за такое дзеянне. І гаворыць пра стварэнне YouTube-канала з тэатральнымі пастаноўкамі, аповесцямі пра Караткевіча і іншых пісьменніках, пра жыццё і творы. Васіль, ты ўжо нагадваў, што ў вас ёсць вось такая У нас есть подкаст «Литературный мир» на Spotify, на YouTube. То запрашаем. Ось, скинем там пасля с посылкой, ну, у комментарах спасылку на літаратурны вір, хай люди до нас подписываются. Бо мы пачынаем таксама сериал про Караткевича. Вот першую серию мы зрабілі про дзяцінства. Там такая будет по 15 хвілін про розныя самые важные ягоныя, ну, падзеі там. Дзяцінства, юнацтва, вучоба, тое. Вось, таму хай до нас долучаюцца. Минулый сезон у нас был присвечены Василю Быкову. Вось. 6 перадач. Цяпер Караткевич. А ў наступным годзе летом будзе 150 гадоў са дня нараджэння Алайзы Пашкевіч, цёткі, і мы будзем пра яе рыхтаваць. І, дарэчы, будзем рыхтаваць таксама спектакль пра Алайзу Пашкевіч. Спадзяюся, вас гэтым зацікавім. Цудоўна, дзякуй вялікі. Дзякуй. Канешне, дасылайце нам. Ну, і яшчэ ідуць каментары, падзякі, і людзі гавораць, што дзённік трэба чытаць, гэта гісторыя яго сям'і, гэта яго філасофія. Ну, Васіль, тут Трэба, я ж кажу, я ж не супраць. Просто это трэба яшчэ каментаваць правільна, падаваць правільна. Згодна, абсалютна. Ну, не ведаю. Вось, у мяне было такое пытанне, бо я ведаю, што вы рабілі ўжо гэтую падзею і размаўлялі з рознымі беларусамі, геаграфія беларусаў, дзе жыве, ці нешта такое адметнае вам, ну, падаецца, ёсць і ў пытаннях, ці ну, не ведаю, вось, ці усплывае геаграфія, дзе жывуць беларусы, і мы ўжо тут даўно жывем, 30 гадоў, ці нехта больш, нехта менш. Вось, ці зацікаўленасць, канешне, у нас усіх творамі Караткевіча, але ж ці бачылі вы праз вашыя прэзентацыі нейкія такія адметныя рысы? Менавіта таму... У розных кропках планеты нашай. Ну, Караткевіча любіць усе. Так, гэта усіх яднае. Вот. Ну, у Гданьску мы выступалі.
там былі тэмы прысвечаныя Беларусі сучаснай, Караткевіч, як ён цяпер там, вось. От чым бліжэй да радзімы, тым бліжэй пытанні такія вось сугучныя нашаму сённяшняму няпэўнаму часу. Беларусы Брусселю і ввогуле Бельгія, яны далей крыху ад радзімы, таму там проста філасофскае экзістэнцыяльнае пытанне, там ось Караткевіч там і Еўропа, Караткевіч там, ці хацеў ён паехаць у Парыж, ці марыў ён пра тое, пра сёе, ці нешта ён пісаў пра Бельгію, вот іх гэта цікавіла. Таму так, пэўныя адрозненні такія ёсць, але мне спадабалася, што ўсе ввогуле былі зацікаўленыя гэтай тэмай. Что не молчали, а пытали там, и были целые дискуссии. А у Бельгії быў адзін хлопец, які расказваў, што ў яго бабуля працавала у якой газеце? У Савецкай Беларусі. У Савецкай Беларусі. Да. Вось. І вспомнил, бабуля рассказывала про тую кухню этой Савецкай Беларусі, як там замаўляліся артыкулы, як там все рыхтавалася. І мяне это страшно зацікавіла, бо я люблю розныя падшыўкі старыя і стараюся збіраць, ну, конечно, у PDF варыянце, бо гэта самае добрае. І мы, калі рыхтавалі ты сцэнар, то шмат што мы бралі менавіта вот з гэтых вось рэцэнзій часопісных, газетных, от таго ж Герцовіча, гада гэтага, так? Вось і гэтак далей. Таму так. Ён казаў, што не ўсе артыкулы выходзілі крытычныя, таму што там, ну так, як італьянская забастоўка. Яны затрымлівалі, і не ўсе артыкулы выходзілі дрэнныя, крытычныя. Ну, ось так. Таму вот так. Дзякуй вялікі. Ідуць каментары і падзякі, і людзі пішуць: вялікі вам дзякуй за вашу працу, такую важную, такую моцную, і пра нашых, пра беларусаў. Ну, і вашыя, ну, можа, апошнія пытанні зададзем, бо вы, канешне, ўжо, напэўна, стаміліся і ад пытанняў. Мабыць, і гледачы стаміліся, але ж мы іх не бачым, мы толькі вас бачым. То якія ну, вы ўжо трохі гаварылі пра тое, што наступнае вы будзеце рабіць. Вось, а якія планы увогуле? Вы зараз Варшава, так? І вы ездзіце і робіце прэзентацыі і тэатралізаваныя... Бачыш, ты таксама ўжо стамілася. Я таксама стамілася. Тэатральныя пастаноўкі. Вось, можа, пару слоў пра, ну, вот, пра тое, што... То, што хутка будзе адбывацца. Мабыць, якая яшчэ імпрэза заўтра ці на наступным тыдні? Ну, бліжэйшыя імпрэзы у нас звязаныя з Варшавай. Ну, вось, хто можа прыехаць у Варшаву 17 снежня, гэта серада, то ў музеі вольнай Беларусі яны могуць жыўцом пабачыць гэты спектакль «Жарсці Караткевіча». Ён заўсёды крышачку іншы, бо мы тут за часам імправізуем, нешта дадаем, нешта яшчэ ў нас такое з'яўляецца. Таму 17 снежня о 19 гадзіне Варшава, музей вольнай Беларусі. На моей староначцы ў Фейсбуку будзе рэклама, будзе ўсё, што трэба. Затым, пасля Новага году, 15-го, калі я не памыляюся, студзеня, мы разам з тэатрам «Дзея другая» показываем мой спектакль «Васіль Быкаў і ягоныя д'яблы» у ролі душы Васіля Быкова, Алена Баярова. Я адзін з д'яблаў. Вось. Таксама такі цікавы спектакль. Гэта што з бліжэйшага. Вот. Ну а затым будем рыхтаваць матэрыял, прысвечаны Алэзе Пашкевіч, таму што да лета трэба хочам зрабіць спектакль новы. Вось. І, можа быць, нават будзе і дзіцячыя творы Алэзе Пашкевіч, і дарослыя. Ну, каб пад 150-годдзе і для дзяцей нешта цікавае зрабіць, ну і для там публікі такой. Вось. Ну і будзем вас, конечно, трымаць у курсе усіх нашых новых цікавых планаў. Акрамя падкастаў, гэта гаворка толькі пра спектаклі. А так падкасты будуць выходзіць, нейкія новыя серыі. А яшчэ я вспомнила, у нас ёсць тэлеграм-канал «Літаратурны вір», там у нас яшчэ больш матэрыялу, таму што 2 гады мы працавалі радыё-нет. І у нас былі начныя эфіры, дзе мы расказвалі пра нашых пісьменнікаў, і там яшчэ больш матэрыялаў, но так як змяніліся тут фінансавыя умовы ў Польшчы у сувязі з тым, што партыя там другая прыйшла.
Вось, мы зрабілі свой падкаст. Но ў тэлеграм-канале ёсць выпускі пра мінулае таксама. І там шмат і пра Чарота, і пра нерастраляных. И про письменников 20-х годов, про 30-х шмат и так далее. матэрыялаў. Тому можно в Телеграме подписываться и нечто цікавае знайсці. Будем сябраваць. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз. Ну вот, Будзем планаваць сустрэцца. Наш рэжысёр паабяцаў, што ўсе лінкі мы ў гэтыя у апісанні нашага сённяшняга вечару мы абавязкова паставім. Там будет Дякую. І вялікі дзякуй за вашу працу, за вашу культуру, якую вы, беларускую культуру, якую вы нясеце да нас, і мы ею адчуваем асалоду ад гэтага. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Дзякуй. усяго Дзякуй найлепшага. вялікі, што запрасілі нас. Вельмі Самого прыемна. файного настрою. Дзякуй. Караткевич з нами. Караткевич з намі. Жыве. Жыве Жыве вечна. вечна.